Час ад часу у нашых відэа мы ўскосна закранаем тэму планаў і нерэалізаваных праектаў у горадзе Гродна. Напрыклад, у апошніх відэа мы ўзгадвалі пра ідэі архітэктараў пабудаваць на месцы фары Вітаўта аблвыканкам альбо замест разабранай царквы на плошчы Тызенгауза пабудаваць новую ў раёне сучаснай вуліцы Захарова. Дык вось, сёння мы падрыхтавалі топ з 3 самых недарэчных ідэй для нашага горада, якія, на шчасце, не рэалізавалі. Паехалі! Пачнем з галоўнай плошчы горада. У 1930-х годах у Маскве планавалі будаўніцтва палаца Саветаў, але ў выніку яго так і не ўзвялі. А ў катлаване, які быў гатовы у 1950-х годах, зрабілі басейн. У Гродні ж мог з'явіцца свой, менш маштабны, але свой палац Саветаў. Пасля вызвалення Гродна ад нямецкіх войскаў у ліпені 1944 года цэнтр горада быў засыпаны руінамі, якія разбіралі некалькі гадоў. У канцы 40-х гадоў чыноўнікі вырашылі забудаваць вялікую пустую прастору. З 1946 па 1949 год архітэктары распрацоўвалі першы план рэканструкцыі і развіцця горада. Паводле яго на цэнтральнай плошчы хацелі пабудаваць дом Саветаў, які планавалі размясціць на месцы сквера паміж фарай Вітаўта і фарным касцёлам. Менавіта там, дзе сёння мы бачым сонечны гадзіннік, металічны глобус і пячатку. На ілюстрацыі можна ўбачыць, як ён мог выглядаць. Дзякуючы штучнаму інтэлекту мы нават можам убачыць, як бы выглядала плошча сёння, калі б будынак усё ж узвялі. У лютым 1951 чыноўнікі зацвердзілі новы генеральны план горада, які пацвердзіў гэтую ідэю, але па розных прычынах задуму не ажыццявілі, а ў пачатку 60-х гадоў генплан ужо страціў сваю актуальнасць. Аднак, замест паляпшэння горад чакала новая пагроза – генеральны план 1963 года, які прадугледжваў амаль поўнае знішчэнне гістарычнай забудовы. Наступны шакуючы праект датычыцца вуліц Савецкай і Карла Маркса. У савецкі час улады планавалі кардынальна змяніць не толькі плошчу, але і цэнтральныя вуліцы. Паводле праекта цэнтр горада павінен быў фарміравацца на скрыжаванні дзвюх галоўных магістраляў – Савецкага праспекта і праспекта Карла Маркса. Для гэтага планавалася пашырыць вуліцы больш чым у 2 разы. Карла Маркса з 12 до 28 метраў, а вуліцу Савецкую з 14 ажно до 30 метраў. І як жа меркавалася дасягнуць такіх маштабаў? Вырашылі пайсці на ахвяры. Планавалі знесці ўсю гістарычную забудову на цотным баку вуліцы Карла Маркса і цалкам цотны бок вуліцы Савецкай. Новая чырвоная лінія праспекта ўжо нават пачала вымалёўвацца, дзякуючы ўзведзеным будынкам дома прафсаюзаў і універмага. Частку праекта ўсё ж выканалі. Напрыклад, перад будаўніцтвам універмага знеслі будынак 19 стагоддзя, у якім размяшчаўся кінатэатр, а таксама аднапавярховую прыбудову кафэ. Частку будынкаў знеслі і на іншым баку вуліцы, каб пабудаваць краму «Дзіцячы свет», а таксама кінатэатр Гродна, дзе сёння размяшчаецца моладзевы цэнтр. На шчасце, уся вуліца не стала гіганцкай магістраллю. Больш за тое, 31 траўня 1971 года Гродзенскі гарвыканкам прыняў рашэнне, паводле якога рух усяго аўтатранспарта па вуліцы Савецкай забаранілі. Аднак барацьба за аблічча вуліцы не скончылася. У канцы 1980-х гадоў з'явіліся планы аднавіць страчаную забудову. Планавалі схаваць будынак універмага пабудовай пад гістарычную на калонах. Таксама разглядалі варыянты схаваць кінатэатр Гродна, пабудаваўшы перад ім будынак. Ці ўвогуле знесці кінатэатр, каб аднавіць і працягнуць вуліцу Калюшынскую да Савецкай плошчы, як гэта было раней. А пакуль мы не перайшлі да планаў аб разбурэнні фарнага касцёла, заклікаем вас аддзячыць аўтараў канала кубачкам кавы на Buy Me a Coffee альбо праз кнопку спонсорства на YouTube. Мы будем вельмі ўдзячныя. Але самыя маштабныя планы разбурэння тычыліся вуліцы Карла Маркса. Некалі на гэтай вуліцы насупраць брыгіцкага касцёла стаяла вежа-званіца, якую пабудавалі ў другой палове 17 стагоддзя. Яна выдатна фокусавала на сабе перспектыву вуліцы і дапаўняла від кляштара, але вежу знеслі прыкладна ў 1964 годзе. Прычына – планавалася будаўніцтва новага шырокага праспекта. Уявіце сабе, у планах гарадскіх архітэктараў было знесці ўсю забудову вуліцы Карла
Маркса разам з фарным касцёлам і пабудаваць на яе месцы праспект аж да азотна-тукавага завода. Сёння гэта Гродны азот. Для абгрунтавання зносу таксама выкарысталі адкрыццё першага ў Гродні тралейбуснага маршрута, хаця ён з'явіўся толькі праз 10 гадоў у 1974. Маўляў, патрэбна было месца для тралейбусаў і вежа гэтаму замінала. Па ўспамінах гродзенцаў зносілі вежу так. Уночы прыгналі танк, абвязалі яе тросамі і завалілі на палову. Астатнія салдаты хутка разабралі ды вывезлі. На шчасце, большасць гэтых планаў не ажыццявілі. Пасля вяртання брыгіцкага касцёла ў 1992 годзе пачалі абмяркоўваць ідэю адбудовы вежы. У 95 годзе нават выканалі праект, паводле якога ўнутры вежы прапанавалі зрабіць скразны праход, каб яна не замінала пешаходам, але і гэты праект не рэалізавалі. Калі вам спадабалася тэма нерэалізаваных праектаў, то паведаміце нам пра гэта ў каментарах, і можа быць мы падрыхтуем яшчэ адно відэа. А таксама пра падобныя праекты мы распавядаем на нашых старонках у Instagram і Telegram.